Ось Константин Іванович Острожський. До речі, наколькі я розумію, менавіта такі ж самий ось гэты барельеф, шыльда памятная, яна тут з'явілася 10 гадоў таму, власна кажучы, да 500-годдзя бітвы пад Воршай. Вось, і наколькі я разумею, роўная копія гэтай выявы знаходзіцца побач з месцам пахавання Константина Ивановича Острожского у... Не. Дзе? Памёр ён у Падутурове, а пахаваны ён у Киево-Печорской лавре побач со сваім продкам. Справа ў тым, што як мінімум два чалавекі, вот я тоже указала нашим дзяўчынкам, якія сышлі, як мінімум два чалавекі з рода Острожских, гэта прадзед Константина Ивановича і сын Константин Василь, яны прылічаныя да ліку святых. І прадзед, менавіта прадзед Фёдор Острожскі, які быў таксама знакамітым ваяром, но ён, дарэчы, і таксама такім абаронцам праваслаўя, ён, дарэчы, быў на баку Свідригайлы, і калі у так самых разборках, да, ён быў вельмі верным таким ваяром, і нават ён супраць волі Вітаўта там выступал, і, напрыклад, нейкі час быў Свідригайлы зняволены, ён яму дапамагал вызваліцца. Ён, не памятаю, ну, нейкіх вельмі вядомых бітвах, вот уже не памятаю якіх, ён браў удзел, нават ці не ў Грунвальдзе, напэўна, ў Грунвальдзе ён таксама браў удзел. Але напрыканцы жыцця у них была такая традыцыя, яны сыходзілі ў манастыр. Ну, прынамсі, некалькі з рода былі монахамі. Некалькі таких вось яны былі ваярамі і былі вельмі шчырымі вернікамі. Вось. І вот Фёдор Острожский пахаваны в Дальних Печорах в Киево-Печорской лавре, и там же вот вырашили пахавать Константина Ивановича Острожского. Ну, не в Дальних Печорах, але вот в Киево-Печорской лавре. Вось. И Острожский, вот, ну, есть такая, что нас сваім жыццёвым шляху ён выйграў 63 бітвы. Але, ну, вот бачыце, што былі і паразы. Но пры гэтым ён вот нават як бы вот в этой кніжцы, про которую я казала, да, кніжцы расійскага аўтара там конца 19 стагоддзя было згадана, да, конечно, он парушыў прысягу, да, збегшы, как бы, но ён вельмі любіў айчыну. Вот ён настолькі любіў айчыну сваю, Великое княжество Литовское, да, что при тым, что он был православным, да, и он был, ну, русским во всех сенсах, ну, в правильных сенсах этого слова, не в теперешних, не москалем, але русским, але русским літвінам. І прабачце уже за гэтае слово. І ён сапраўды ён натхняў вельмі моцна ваяры, ну, тыя, каго ён вёў бой, ён вельмі моцна натхняў вот, ну, іх сваёй смеласцю, сваёй адвагай. Ён не такі быў, это самае, при тым, што ён быў вельмі таленавіты палкаводзец, але он не то, што он там хаваўся самага заду. І вот чаму в знакамітай аршанскай этой карціне, да, в 3 месцах намаляваны, вот ён быў паўсюль, да, вось. І ён натхняў людзей, сваіх ваяроў, і рэальна яны ішлі за ім, яны яму цалкам давяралі, і толькі таму, вот, дарэчы, нават в бітве пад Воршай была гісторыя, што расійскія палкаводцы, яны паміж сабой пасвараныя былі і не маглі скаардынавацца.
у Астрожскага такога не было. Вось. І таму как бы вот у тым ліку таму ён перамагаў. І вось я спадзяюся, што зараз Константин Иванович Астрожскі таксама натхняе і нашых ваяроў, якія зараз змагаюцца, і што мы спадзяемся, што гэтыя не то што можам паўтарыць, да? Не вельмі падабаецца мне гэтае слово, як вы разумееце, ну дзякуй дзеду за перамогу, да? Але не тое, што просто вось гэтая перамога, которая пачалася тады, яна вот праз 500 гадоў она павінна скончыцца, она павінна завяршыцца. То есть я спадзяюся, што вось гэтая перамога завяршыцца. Да, да гэтага ідзе, і што сапраўды нарэшце перамогуць усе аб'яднаныя войскі еўрапейскія, перамогуць нарэшце маскалёў. То можам